Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І працягнем мы гэта абмеркаванне з маёй госцей. І тут вось пачынаюцца нейкія невялічкія, але прыемныя сюрпрызы, таму што з маёй госцей мы дамовіліся, што яна будзе рэгулярна з'яўляцца у нас у студыі. Раз на 3 тыдня, можа быць, хацелася б і часцей, але чалавек заняты, таму што гэта магістарка права, юрыстка у галіне легалізацыі знаходжання і працаўладкавання замежнікаў у Польшчы Вольга Добравольская. Добрый дзень, спадарыня Вольга. Добрый дзень, спадар Зміцер. Дзякуй за тое, што, па-першае, і прыйшлі, і пагадзіліся на такую грунтоўную і рэгулярную супрацу з намі, ну і, безумоўна, з нашымі гледачамі і слухачамі, каб інфармаваць іх пра тое, што адбываецца менавіта ў той сферы, якой вы прафесіяналка і спецыялістка. Дзякуй вялікі за запрашэнне. Мне вельмі прыемна заўсёды адказваць на пытанне тут нашых гледачоў у Еўрарадыё. Яны заўсёды вельмі цікавыя. Спадзяюся, што так яно і працягнецца, таму пішыце свае пытанні, якія ў вас ёсць да Вольгі, як да юрысткі і адмыслоўцы ў галіне легалізацыі знаходжання. Давайте пачнем з такіх актуальных навінаў. Я так разумею, што учора адбывалася чарговая ці новы этап сустрэчаў працоўнай групы адмысловай, якая створана ў Міністэрстве ўнутраных спраў Польшчы з прадстаўнікамі грамадскіх арганізацый беларускай дыаспары. Што пра гэта можна сказаць больш падрабязна? Хто вёў, што абмяркоўвалася, хто прысутнічаў? Ну, так сапраўды, гэта не новае, а старае, бо да нас вярнуўся віцэ-міністр Мацей Душчык. Я думаю, што мы яго ўжо вельмі шмат пра яго казалі, але варта таксама падкрэсліць, што гэта той віцэ-міністр, які адказвае за міграцыйную палітыку ў Польшчы. Яго чамусьці знялі некалькі месяцаў назад, а зараз міністэрства прызнала, што вельмі паспяхова ідзе вось гэта міграцыйная стратэгія, і таксама МОЗ-2 вельмі паспяховы, і ён вярнуўся на сваю пасаду, на сваё месца. І вось працоўная група, якое паседжанне адбывалася учора, яна датычыць не толькі беларусаў, гэта з грамадскімі арганізацыямі ввогуле, якія займаюцца міграцыйным правам, дапамогай мігрантам, інтэграцыяй. І гэта група абмяркоўвае ввогуле такія пытанні агульнай міграцыйнай стратэгіі. Учора абмяркоўвалі, канешне ж, вельмі шмат часовую абарону для украінцаў, таксама вось гэту новую сістэму МОЗ-2, праз якую зараз складаюць заявы на віды на жыхарства. Ну і, канешне, агулам, якія будуць змены ў заканадаўстве. І мы можам лічыць на тое, што Мацей Душчык будзе працягваць вось сваю міграцыйную стратэгію ўсё ж такі ў Польшчы яе развіваць. Ну і перадусім увесь фундамент гэтай стратэгіі на бяспецы. Ну, вот давайте, может быть, пару словаў. Чым адметная вось гэтая стратэгія, ну, я так разумею, распрацаваная менавіта спадаром Душчыкам? Якое там палёгкі ці, наадварот, палкі-уколы для беларусаў там закладзеныя ў гэтай стратэгіі? Канкрэтна пра беларусаў там вельмі мала ўспамінаюць. Думаю, што амаль не ўспамінаюць. Увогуле, уся стратэгія будуецца на нармалізацыі, на такіх стандартных працэдурах легалізацыі, але таксама на большай увазе на бяспецы. Я думаю, што усе беларусы ў Польшчы ўжо бачаць, што больш дэталёва разглядаюць справы. Некаторыя мае кліенты ўжо распавядалі мне, што і памежная служба заходзіла дадому, і паліцыя, і нават службы бяспекі нейкім чынам кантактаваліся. То бок зараз больш дэталёва разглядаюцца ўсе справы, больш дэталёва праводзяцца верыфікацыі, але таксама галоўным чынам абмежаванне на рынку працы
для іншаземцаў і абмежаванні ў атрыманні грамадзянства. Гэта стратэгія вельмі вядомая з таго, што будзе вось такі обывательскі тэст, то бок тэст на грамадзянства, калі іншаземец, які звяртаецца да ваеводы, каб яму надалі польскае грамадзянства, павінен не толькі валодаць польскай мовай, але яшчэ ведаць і культуру, і традыцыі, і гісторыю Польшчы. Ну вось, можа быць ужо как бы акурат такі ў гэтай сферы пытанне, ну такое можа сур'ёзнае, можа так как бы несур'ёзнае, тому что за гэты час ну зразумела як гэта працуе, але тым не менш заві мяне просто Джек пытаецца, а як збегчы ў Польшчу з Беларусі, якія дакументы трэба браць з сабой? Калі мы бяжым, то думаю, пашпарта беларускага будзе дастаткова. Калі ёсць магчымасць яго лепш новы атрымаць, калі такой магчымасці няма, то мы бяжым і складаем заяву на міжнародную абарону на мяжы. Калі мы не можам перасекчы мяжу паміж Беларусю і Польшчай, ну тады нам трэба звяртацца па эвакуацыю і тут глядзець індывідуальна. Калі у чалавека ёсць магчымасць сабраць дакументы, то, канешне, трэба вырабіць новы пашпарт. Мы ведаем, што ўсе беларусы маюць праблемы з-за мяжой з таго, што пашпарты сканчваюцца дзейснасць і вельмі складана атрымліваць польскія праязныя дакументы. Таксама розныя акты, такія як свядоцтва народжання, ну, такія дакументы, атэстат розныя, якія ёсць у кожнага чалавека і могуць спатрэбіцца. Напэўна, канешне, калі чалавек плануе выезд, то трэба лепш звярнуцца да спецыялістаў і паразмаўляць пра сваю канкрэтную сітуацыю. Бо ёсць людзі, якія не маюць выбару, яны выязджаюць, эвакуюцца, і таму гэта часцей за ўсё шлях міжнароднай абароны. Ёсць людзі, якія ўсё ж такі вырашаюць прыехаць паводле працы, атрымаць працоўную візу. Гэта, канешне, ўсё індывідуальна, але калі часу няма, то пашпарт будзе дастаткова. Ну так, сапраўды, калі размова ідзе пра тое, як збегчы, ну тут таксама ёсць, конечно, розныя варыянты. Бегчы вось то трэба цяпер і зараз, таму што можа быць позна. Ну ці трэба бегчы, але ў цябе ёсць пэўны лаг часовы, ты разумееш. І зразумела, калі бегчы цяпер, то альбо праз эвакуацыю, альбо хуценька, там маючы, там можа быць візу і спрабуючы на мяжы адразу праходзіш і падаешся, як сказала Вольга. Ну калі ёсць лаг, тады сабраць усе магчымыя дакументы. Безумоўна, гэта пашпарт новы зрабіць, каб быў тэрмін дзеяння большы. Сабраць усе дакументы, напрыклад, якія пацвярджаюць пераслед ваш з боку рэжыма. Ну і все астатняе не зашкодзіць. Атэстат, пасведчанне аб нараджэнні, пасведчанне аб дзяцей і гэтак далей, і гэтак далей. То вельмі ўсё, ну как бы даступна можна паглядзець у інтэрнэце. Але калі мы ўжо закранули тэму пашпартоў, і вы сказалі пра тое, што тэма скончыўшыхся там ці ввогуле как бы сітуацыя, калі беларусы застаюцца без пашпартоў з розных нагодаў, яна вельмі актуальная, і я так разумею, чым далей, тым вастрэйшая гэта праблема будзе. Як вырашаецца, якія ёсць варыянты, што звогуле з гэтай праблемай, наколькі яна глобальная? Ну, можа, пачнем з жартаў, бо да справы і ўвогуле працы над паляпшэннем сітуацыі грамадзян Беларусі прыяднаўся сенатар Адам Боднар, ён былы міністр юстыцыі, і вось мы з ім сустрэліся ў студыі, ён кажа, чым дапамагчы? Я кажу, дапамажыце, калі ласка, з праязнымі дакументамі. Ну і ён напісаў ліст да міністра ўнутраных справаў пра тое, што трэба падоўжыць польскі праязны дакумент да 3 гадоў. І міністр адказвае, вельмі цікавае пытанне вы падымаеце, але трэба нейкія змены ў заканадаўстве. І я ўжо трымаюся за галаву, думаю, божа, яны ўжо забыліся, бо яны ж ўжо 2 гады нам абяцаюць, што справы за зменай у заканадаўстве вядуцца, а насамрэч, ну, я так думаю, што так сапраўды ніхто і не займаецца гэтым. Добрыя навіны ў тым, што міністр выдаў пастанаўленне, і беларусы зараз могуць атрымліваць польскі
польскія праязныя дакументы до конца гэтага года на спрошчаных падставах. Гэта значыць, што усе, хто маюць від на жыхарства, і усе беларусы могуць атрымліваць яго бясплатна, і не трэба даказваць, што няма магчымасці звярнуцца да уладаў сваёй краіны. То бок не трэба пасведчання з амбасады, як гэта ад іншых спрабуюць атрымаць, што беларусы не могуць звяртацца. Таму добрая навіна ёсць, што ёсць яшчэ такая магчымасць, пэўна, гэта будзе падоўжвацца і далей, але калі мы кажам пра падоўжанне польскага праязнога дакумента на 3 гады, ну, на жаль, тут поспехаў пакуль што няма, і я вельмі радуюся, што міністр Душчык вярнуўся, бо у мяне ёсць яго пісьмовы адказ, што ён уже распрацоўвае пытанне падоўжання польскага праязнога дакумента, трэба яго знайсці і яму даслаць. А то, можа, ён забыўся, што ён распрацоўвае? Пэўна так, но калі ж ён не быў на сваёй пасадзе, можа, ён уже там... уже якія польскія праязныя дакументы, но зараз просто будзем вяртацца да гэтага пытання. Ну, на жаль, вельмі складана зараз падтрымліваць вось гэтое пытанне адвакацыі беларусаў у Польшчы. Ну, просто няма цікавасці, няма палітычнай волі. Вось я да гэтага і хацеў звярнуцца, таму што напярэдадні задаў сваё пытанне з гэтай нагоды Валерый Кавалеўскі, які спытаўся, ці ёсць перспектывы падоўжання тэрміна дзеяння праязнога дакумента да 3 гадоў, пра што польскія ўлады казалі ўжо больш за 2 гады таму. То бок казалі, нават вось міністр нібыта распрацоўвае, але у што упіраецца? Вот, ну, у чым праблема? Няўжо гэта такое складанае пытанне, такая юрыдычная калізія, што каб яго вырашыць, я не ведаю, трэба напружыць мозг усім законатворцам польскім і беларускім заадно. Я не думаю, што гэта пытанне складанае. Я думаю, што гэта пытанне жадання уладаў гэта зрабіць. Сапраўды, і нават на апошняй сустрэчы з шэфам Цытрыновічам, шэфам управлення па справах іншаземцаў, ён казаў, што гэта ўжо ёсць гэтае пытанне, яно стаіць. Але дзе яно стаіць, на жаль, я яго не бачу. Ну, думаю, што трэба скіраваць зноўку лісты да ўсіх міністраў, адпаведна, і да міністра Душчыка. Ну, вось гэта ён будзе вырашаць гэта пытанне. Я думаю, што у яго волі будзе ўсё ж такі гэтым заняцца, бо пытанне стаіць востра. А наколькі ў гэтай сітуацыі важная, патрэбная, нейкая роля, нейкае дзеянне з боку беларускіх дэмсілаў, там лідараў, можа, суполак, юрыстаў, арганізацый. Можна нейкім чынам сваім таком не ведаю, не скажаш это націскам, але нейкім там спробай падштурхнуць гэтае пытанне, ўсё ж таки саштурхнуць яго з месца. Канешне, патрэбна. Я думаю, што зараз і сёння нават адвакацыя правоў беларусаў больш патрэбная, чым у 2020 годзе. Бо ў 2020 годзе была палітычная воля і былі розныя магчымасці, якія ўдавалася распрацаваць. Зараз пытанне беларусаў яно не актуальна. Таксама вельмі востра стаіць пытанне бяспекі ў Польшчы. Ну, мы пра гэта ўсё ведаем, што тут не толькі актывісты палітычныя пражываюць, але яшчэ іншыя асобы, таму пытанне бяспекі паводле вось беларускай павесткі стаіць вельмі востра. Ну, канешне, калі хтосьці з палітыкаў ці прадстаўніком дэмсіл хацеў бы прыяднацца да гэтай працы, то я запрашаю, бо зараз гэта выглядае так, што некалькі асобаў проста стараецца па магчымасцях звяртаць на гэту ўвагу, але, на жаль, такой сістэмнай працы няма. Ну, будзем спадзявацца, што ўсё ж таки нешта зменіцца, але уявім сабе проста сітуацыю. Асабліва з улікам таго, што зараз офіс Ціхановскай у Варшаве, сама яна тут бывае часцей, мае магчымасць сустракацца з тымі самымі чыноўнікамі і палітыкамі польскімі. І вот чарговае паседжанне ці сустрэча гэтай групы ў міністэрстве унутраных спраў, куды прыходзіце і вы ў тым ліку, і Латушка, узяць з сабой Ціхановскую, каб яна Душчыку сказала, спадар міністр, пані міністра, трэба вырашаць, ці увогуле
падчас наступнай сустрэчы умоўна там с наўроцкім прэзідэнтам ці там дзе-нибудь у сейме там польскім, то вот падняць гэтае пытанне, як это лепей зрабіць было б на ваш погляд? Я вам хочу сказаць, што вось ёсць две працоўныя групы. Першая гэта па беларусах, з якой і Пал Палыч таксама бярэ удзел, то бок яе, можна сказаць, узначальвае. Але вось гэта не ў неўрадавых арганізацыях. Ведаеце, колькі беларускіх арганізацый ввогуле удзельнічае ў гэтай групе? Не. Толькі я. Больш нікога няма. Остальных не ўзялі? Я не ведаю, ці не ўзялі, ці неяк, можа, ніхто не цікавіўся. Ну, перадусім, гэтая сустрэча праходзіць на польскай мове, канешне. Ну, напрыклад, учора быў консул Украіны, які там прадстаўляў праблемы украінцаў. Таксама, ну, мне падаецца, што было б важна, каб у такой групе удзельнічалі таксама і беларускія арганізацыі, якія займаюцца дапамогай беларусам. Ну, але таксама, канешне, у нас было вельмі шмат сустрэчаў і таксама з міністрам Душчыкам яшчэ раней, і таксама з шэфам управлення Цатрыновічам, падчас якіх абмяркоўваліся пытанні розныя пра беларусаў. Часта пытанне не ў тым, калі мы прыходзім і кажам вось такое пытанне, напрыклад, пытанне, якое задаў Валер Кавалеўскі, пра тое, ці можна мяняць польскі праязны дакумент, калі старонкі скончыліся ў пашпарце. Шэф нам сказаў: не пытанне, мы ўсё зробім, усё я да ваеводаў напішу, будуць мяняць. Ці хтосьці потым гэта кантралюе? Ну, толькі я пішу скаргі, калі там штосьці не атрымліваецца. Але так сапраўды вельмі шмат палітыкі абяцаюць, але не выконваюць. І вось гэта галоўная праблема, што... Ну, тут, магчыма, некалькі варыянтаў, што альбо паабяцаў і не выканаў, забыўся, закруціўся, ну, так мягка скажем, альбо напісаў, а воеводы говорят: а что вы нам указываете, мы тут самі сабе воеводы. Так гэта ж другая інстанцыя. Воевода, канешне, гэта прадстаўнікі у Радзе міністраў, то бок яны незалежныя, але шэф управлення, ну, то бок гэта другая інстанцыя над воеводамі ў справах, напрыклад, выдавання польскіх праязных дакументаў ці, напрыклад, відаў на жыхарства. Таму моц ёсць і магчымасці таксама ёсць. Можа, фактычна закруціўся, бо беларусы не адзіныя іншаземцы ў Польшчы, але ну тое, колькі мы ўжо нагадваем пра польскія праязныя дакументы, пра розныя іншыя праблемы, на жаль, ну я бачу, што проста няма нейкай цікавасці, каб гэтыя праблемы вырашаць. Вось на сённяшні дзень вельмі вялікая праблема ў тым, што беларусы, якія не пайшлі сцежкай міжнароднай абароны, абралі для сябе від на жыхарства, напрыклад, паводле працы ці іншых прычынаў, у іх скончваецца пашпарт. Яны падаюць заяву на наступны від на жыхарства, і прыходзіць такі момант, калі трэба вось адбіткі пальцаў аддаць. Зараз час ад моманту, калі чалавек складае заяву да моманту вось гэтых адбіткаў, ён складае ў некаторых воеводствах да 9-12 месяцаў. То бок, часам чалавек, калі выклікаюць яго на адбіткі пальцаў і трэба тады прынесці нейкі дакумент, які сцвярджае асобу гэтага чалавека, на жаль, у яго няма ніводнага дакумента. Пашпарт ужо не дзейсны, від на жыхарства ўжо не дзейсны, ён знаходзіцца толькі ў гэтай працэдуры. І што робяць чыноўнікі? Яны не адкрываюць ввогуле працэдуру. Яны кажуць: ну, як прынясеце паспарт, то прыходзьце. Што робіцца з людзьмі? Яны у Польшчы становяцца неўдакументаванымі, то бок нелегальна перабываюць у Польшчы. І пасля памежная служба ўзбуджвае справы па дэпартацыі. І чалавек так сапраўды не вінаваты, бо пытанне ў тым, як доўга яго выклікаюць. Бо зараз вось у мяне ўжо ёсць кліенты, якія вяртаюцца, вось яны толькі атрымалі від на жыхарства, прайшло паўгады, і ў іх яшчэ 2-3 гады там ёсць гэты від на жыхарства, і яны кажуць: Вольга, давайце рабіць новы, бо я баюся, што мне зноўку не будзе пашпарта, зноўку трэба будзе змагацца, што я не змагу атрымаць польскі праязны дакумент. І вось гэтае галоўнае пытанне не пра тое, што там, не ведаю, мы хочам, каб нам было зручна падарожнічаць. Ну, канешне, кожны хоча, каб было зручна. Але тут пытанне ўжо ввогуле пра бяспеку, пра здароўе і жыццё гэтых людзей. І калі, напрыклад, такіх людзей будуць дэпартаваць у Беларусь, ну мы ведаем, што з імі там можа быць. І пытанне так сапраўды яно вельмі сур'ёзнае.
А пасля памежная служба кажа: ну а што ж вы не легалізаваліся? Ну вось і сёння у меня таксама был такі кліент, з якім мы пашлі, у яго скончыўся пашпарт, ён падаў заяву на польскі праязны дакумент, і акурат у гэты момант нас выклікаюць на адбіткі пальцаў. Ну і кажуць жанчыне, я кажу, што вось будзем пацвярджаць асобу картай пабыту, а яна кажа: а я не ведаю, ці гэта магчыма. Я раздрукавала закон, кажу: вось артыкул 106а, глядзіце, а яна мне кажа: а мне ўсё роўна, у мяне па інструкцыі праязны дакумент, няма праязнога дакумента, няма ўзбуджання справы. Ну і вось заўтра будзем вяртацца, будзем змагацца, будзем скаргі пісаць. Але пытанне пра тое, што беларусы зараз знаходзяцца ў такой сітуацыі, калі проста чыноўнікам усё роўна, а людзі проста страчаюць свой статус перабывання ў Польшчы. Вось гэта галоўнае, не праз сваю віну. Ну да, і вот што ў гэтай сітуацыі рабіць, атрымліваецца, пакуль незразумела. Як вы пазначылі, што паводле статыстыкі Польшча выдала ўжо больш за 11 000 польскіх праязных дакументаў. Лічба выданых дакументаў вырасла ў 50 разоў і будзе павялічвацца. То бок людзі, дзе у людзей пашпарты заканчваюцца, людзі атрымліваюць вось гэтыя польскія дакументы, бо не могуць атрымаць беларускія, і чым далей, тым больш нагрузка на адпаведныя структуры, якія займаюцца выдачай паспарта, і тым больш праблема будзе ўзнікаць. Сапраўды так, і трэба, вось паводле статыстыкаў, трэба пазначыць, што беларусаў у Польшчы каля 300 000, можа нават 400. А таксама добра скончваецца, у кожнага там ёсць тэрмін гэтага пашпарту, ён будзе атрымліваць польскі праязны дакумент. Але тыя людзі, у якіх ужо няма пашпарту, ёсць толькі праязны дакумент, яны ж таксама будуць кожны год атрымліваць праязны дакумент. Калі мы на першай сустрэчы яшчэ у працоўнай групы, калі мы былі ў гэтай групе з Крысцінай Ріхтар, якая была дарацай па прававых пытаннях Святланы Ціханаўскай, нас міністр яшчэ з былой партыі запытаўся, на колькі спачатку падрыхтавацца на першыя годы, колькі, вы думаеце, будуць такіх дакументаў патрэбна. І я казала тады, што 30 000 дакументаў будзе патрэбна. Ужо зараз у першыя годы, і можа нават яшчэ я памылілася і меншую колькасць падала, але зараз ужо у першыя годы атрымала больш за 11 000. Вы просто не ходзіце з міцер і не бачыце, што там адбываецца ў гэтым пакою ВУ. 20 нумаркоў толькі выдаюць, і людзі там просто такія чэргі. Гэтыя няшчасныя беларусы не чакаюць, каб падаць заяву на польскі праязны дакумент. Ну, гэта трэба некалькі дзён туды хадзіць, там ці о 5 раніцы прыходзяць, каб прыйсці і ўзяць гэты нумарок. Таму сітуацыя даволі складаная, і паводле закону, які прадугледжвае выдачу польскага праязнога дакумента толькі на 1 год, што стварае гэтыя чэргі, і таксама адміністрацыйна, што нават у статыстыках яны напісалі, што гэта ўсё спрашчэнне вінаватае, што столькі беларусаў атрымліваюць польскі праязны дакумент. Але так сапраўды гэтая колькасць будзе толькі павялічвацца. Так, ці кантралююцца цяпер звароты ад польскіх органаў да структур у Беларусі, бо былі выпадкі, калі перадаваліся дадзеныя людзей пад абаронай, бо ёсць нейкія інструкцыі пры замене таго ж самага пасведчання кіроўцы. Нічога не змянілася. Мы нават яшчэ на тым этапе рабілі такую сенатарскую інтэрвенцыю з дапамогай сенатараў польскіх. Так, паводле афіцыйных дадзеных, ніякі орган у Польшчы ввогуле ніколі не перадаваў дадзеныя беларусаў у беларускае консульства. Але я вам распавяду такую цікавую рэч. Апошнім там была ў мяне сітуацыя, калі удзельнічала у пачатку дэпартацыі, якую праводзіла памежная служба для беларуса. І гэты беларус быў у працэдуры па міжнароднай абароне, але гэтую працэдуру закрылі.
і пашпарт застаўся ў дэпазіце ў шэфа ўправлення. І я кажу, што памежніца піша: пашпарта няма, брак пашпорту. Я кажу: пашпарт ёсць, ён у дэпазіце ў вашых органах. Яна кажа: гэта не важна, зараз і так будзем складаць заяву. І працягвае нам заяву, што ён павінен, гэты малады чалавек, звярнуцца да консульства, каб і консульства яму пасведчанне выдала, што ён будзе вяртацца ў Беларусь. Ну я кажу: ну што вы робіце? Ну вы ж бачыце, што чалавек звяртаецца па міжнародную абарону. Вы хочаце, каб усе яго дадзеныя ўжо былі ў консульстве? Яна кажа: а я пра гэта не падумала. Ну добра, што я была і бачыла гэта, так? Але калі чалавек адзін, і яму штосьці такое даюць падпісаць, ну, канешне, гэтыя дадзеныя заўсёды ёсць, і былі выпадкі шматлікія, калі, напрыклад, чалавек страціў карту побыту, яе перадавалі ў консульства, і калі чалавек звяртаецца па пенсію, таксама ўсе дадзеныя перасылаюцца ў Беларусі, калі і ЗУСы, і сацыяльная дапамога, усе гэтыя дадзеныя, на жаль, трапляюць у Беларусь. Таксама нават былі такія выпадкі, калі жанчыне тэлефанавала яе сяброўка, якая там у Беларусі працуюць у розных там структурах, так скажем, і кажа: а у нас твае дакументы Польшча прыслала, я ведаю там, дзе ты жывеш. Яна кажа: што ж ты робіш? Яна кажа: так я нават не ведала, што гэтыя дакументы перадалі. І пасля яна пайшла, і сапраўды там у пытаннях сацыяльнай дапамогі ЗУС перадаў гэтыя дакументы ў Беларусь. І там адрас пражывання, паводле якой падставы яна знаходзіцца. Таму, ну, я думаю, што проста няма разумення таго, што адбываецца ў Беларусі, і таго, што ўлады вельмі ахвоча збіраюць даныя беларусаў у Польшчы. І гэта сапраўды вялікая праблема. На жаль, вось не хапае нейкай інфармацыйнай кампаніі пра тое, што гэта вельмі рызыкоўна можа быць. Ну так, і гэта мы гаворым пра краіну, якая вось на мяжы з Беларусю, якая ў прынцыпе ведае, што там за рэжым, якая сутыкалася з гэтым. І ўсё адно такія сітуацыі, такі ўзровень неразумення, ну дзесьці там на такім жыццёвым узроўні. А што казаць пра краіны, якія далей недзе там у Европе, а тым больш за акіянам, що там, дзе там, ведаем про Лукашенко, а що тут такого? Ну, далі документы, і все. Ну, кажуць чыноўнікі, што ўсё ўжо скончылася ў Беларусі. Ну, вось палітычныя зняволеныя не выходзяць. Вельмі мала хто кажа пра тое, што і новыя з'яўляюцца сістэматычна. Адных жа, што вось так адбываецца, што, ну, вось гандлююць людзьмі проста. І ну, сапраўды няма разумення. Вось пачула таксама ад функцыянарыуша памежнай службы падчас вось працэдуры дэпартацыі беларуса пра тое, што калі б яму трэба было вяртацца да свайго дома, у яго з тым не было праблемаў. Я кажу, нават калі б вас тортуравалі і білі палкамі па спіне, ён кажа: ну я пра гэта не падумаў. Яны просто не думаюць, бо яны ніколі гэтага не маюць такога досведу жыцця ў дыктатуре. Яны там... Слухайте, ну краіна сама вот буквально 30-40 гадоў таму была ў дыктатуры і сутыкалася з падобнымі праблемамі. Ну, хто пра гэта памятае ўжо? Памяць людзей, яна вельмі кароткая, і зараз, ну, яны кажуць так пра салідарнасць, і што яны таксама такое перажывалі, але яны не перажывалі такога зараз. Так, яны ў 21 стагоддзі, у іх, ну, у Польшчы не хапаюць людзей на вуліцы і не забіраюць КДБ, ці не б'юць палкамі людзей, ці не катуюць. То бок для іх гэта незразумела. І вось калі нашы былыя палізняволеныя прыязджаюць, распавядаюць, што ўвогуле адбываецца ў турмах у Беларусі, ну, усе ў шоку. Але ну, я з 2020 года працую з людзьмі, якія там прайшлі катаванні і турму. Ну, для мяне проста гэта ўсё відавочна, таму стараюся распавядаць усюды, дзе бываю, і памежнікам, і чыноўнікам. Але, ну, на жаль, часцей за ўсё я сутыкаюся з такой абыякавасцю чыноўнікаў. Я кажу ім пра тое, што вось вы зараз не прымеце дакументы, і чалавек будзе Польшчы нелегальна. Вы можете яго дэпартаваць пасля, і ён можам яго знайсці ў турме. І пасля Польшча будзе зноўку пытацца старацца
гэтых людзей вызваліць, але яны кажуць, ну там цяжка, але што зробіш, трэба легалізавацца. Ну так, Ольга, вы у сваіх допісах у сацыяльных сетках рассказываеце про тое, і вот вы зараз закранули гэтую тэму, якія сёння ёсць праблемы з падачай, ну увогуле з атрыманнем нумарка на падачу дакументаў, як на атрыманне вось гэтага дакумента подружжа, так і я так разумею, і з там скажем процягненнем віда на жыхарства. Нічога не змяняецца? Нічога не змяняецца, і вельмі страшна тое, што вось учора на сустрэчы працоўнай групы міністр Душчык сказаў, што вось гэты МОЗ-2 гэта паспяховая справа, што ўжо ўсё супер, там першыя грамадзяне Украіны атрымліваюць уже першыя карткі, але грамадскія арганізацыі мелі ўсё ж такі іншае меркаванне, яны там распавядалі пра праблемы, але я так думаю, што ніхто не хоча пра іх чуць. Калі мы кажам, я яшчэ раз, можа, ўсё ж такі, калі мы размаўляем, вось ужо 6 год кажу, і скажу яшчэ раз, калі у беларуса ёсць магчымасць падаць заяву на міжнародную абарону, раю гэта рабіць, бо гэта бестэрміновае перабыванне і магчымасць атрымліваць заўсёды дакументы. Каб не пападаць у такую сітуацыю, калі ў нас там крытычная сітуацыя, няма ні пашпарта, ні віда на жыхарства, я вельмі раю падаваць заяву на міжнародную абарону, пакуль яе яшчэ выдаюць, бо можа быць па-рознаму тут. Калі мы кажам пра людзей, якія ўсё ж такі абіраюць шлях легалізацыі, можна так скажем, эканамічны шлях, калі ласка, загадзя падавайце заявы на від на жыхарства. Зараз у некаторых ваеводствах, напрыклад, у Варшаве, час чакання на адбіткі пальцаў гэта каля 6, можа быць нават 9-12 месяцаў, і вы нават не маеце ўплыву на тое, калі вас, вось можа быць так, як з маім кліентам, што ён чакаў, і былі ўсе дакументы, і вось яны скончыліся, і чыноўнікі яго вызвалі. Ну, то бок, вельмі складана тут прадугледзець. Ну, сапраўды, і наколькі вот гэта сітуацыя таксама распаўсюджаная, чалавек, я просто пазнаёміўся недаўна з сям'ёй, яны лекары, яны прыехалі сюды не так у выніку там просто працоўныя, умоўна кажучы, мігранты, і яны падаліся па працы, яны працуюць у сістэме ўжо медыцынскай Польшчы, але ВНЖ свайго першага яны ўжо чакаюць 2,5 гады. А тут думаю, што трэба пра гэта сказаць, але з вялікай асцярожнасцю, бо некалькі, думаю, што так, калі 6 месяцаў таму суд, есть такі начальны суд адміністрацыйны, то бок у адміністрацыйных інстанцыях гэта найвышшая інстанцыя. Сказаў пра тое, што далейшая замарозка і вось бяздзейнасць ваеводаў, яна ўжо не адпавядае канстытуцыі, яна не адпавядае еўрапейскаму праву, і суды лічаць, што гэта замарозка, яна несапраўдная, таму што нельга ўжо працягваць так доўга разглядаць справы. І таму вельмі шмат людзей зараз складаюць понаглянне і складаюць скаргі ў суд у такіх выпадках і выйграваюць гэты суд. Бо услед уже за гэтым судом, ён жа высшая інстанцыя, ніжэйшая інстанцыя, ваеводскія суды таксама спасылаюцца на гэтую думку і таксама там выдаюць кампенсацыю, яна не вельмі вялікая, але можа быць найбольш вялікая, гэта было 5000 злотых. Але што важна, калі вы складаеце скаргу панагленне, яна заўсёды выклікае такую магчымасць, што вам выдадуць рашэнне. І важна перад тым, бо людзі складаюць заяву, чакаюць 2,5 гады, і можа быць так, што дакументы, якія ў справе складзеныя былі, яны ўжо не актуальныя. І вось калі мы складаем скаргу, орган кажа: ага, ну добра, хочаш скаргу, на табе негатыўнае рашэнне. Таму лепш за ўсё праглядзець сваю справу, паклапаціцца пра тое, каб там былі ўсе актуальныя дакументы, і тады ісці складаць скаргу, можна трошкі гэта ўжо праспешыць. Канешне, улады лічаць, што замарозка дзейсная, але суды лічаць інакш, і вось ёсць у нас надзея ў судах. Ну, будем спадзявацца. Так, Змитер, какая у вас ксива? Давайте отвечайте. Если польская, то ты не белорус. Все.
польскага грамадзянства у мяне няма. Так что все. Ну а наколькі нават калі чалавек вымушана з'ехаў у эміграцыю і каб ўсё ж таки тут сваё жыццё уладкаваць, падаўся на грамадзянства, я не ведаю, па каранях, там па карце паляка і атрымаў польскае грамадзянства. Ну я не думаю, что гэта ўжо все не беларус. Абсолютно. Ведаеце, мне 2 гады таму уже писали ў каментарах, что так ён 2 гады уже не жыве ў Беларусі, то ён ужо не беларус. То есть можно уже нават ксіву не пытаться, а не жывеш у Беларусі, значит уже не беларус. Можно, конечно, еще чэрап померать, но не будем гэтым займацца. Вольга, был такі каментар сумны ад вожыка патрыёта, нават не паляка, не пытанне, а просто как бы такі каментар даволі сумны. Не будуць палякі пашыраць правы мігрантаў на плыні антыміграцыйнай хвалі. Ну будуць, не будуць, хутчэй не будуць, канешне, с аднаго боку, з другого боку, у гэтай сітуацыі нават спрабаваць разважаць на тэму, ці можна што-небудзь зрабіць з дублінскім рэгламентам не выпадае. Ну тут таксама ўся надзея ў судах. Вы ж бачыце, пэўна, што ўсе суды вырашаюць усё ж такі часцей за ўсё такое карыснае рашэнне выдаюць для беларусаў. Я думаю, што вельмі паўспрыяе пакт міграцыйны, бо ён жа прадугледжвае, што еўрапейскія краіны будуць дзяліцца мігрантамі. І вось тут беларусы, якія пераязджаюць у Польшчу, будуць складаць заявы на міжнародную абарону, пэўна, Польшча будзе браць адказнасць за іх. Ну, бо лепш для Польшчы ўсё ж такі, каб прыязджалі тыя мігранты, якія ўжо вядомыя, мова падобная, культура. І паглядзім, як гэта будзе выглядаць, але, на жаль, міграцыйнае права — гэта проста барацьба, якую вось за кожную справу мы вядзем. І, на жаль, часам гэта барацьба нас даводзіць да судоў. Ну і добра, што ёсць суды незалежныя ў Польшчы ўсё ж такі, і ёсць магчымасць ўсё ж такі чалавека адбіць у судзе, прынамсі. Таксама гэтыя справы і з бяздзейнасцю ваеводаў магчымасць ёсць пайсці ў суд, усё ж такі нейкае справядлівае рашэнне атрымаць і ў справах па відах на жыхарства, і ў справах дэпартацыйных. То бок усе гэтыя справы, яны вельмі складаныя. І, ну вось, як я казала, адвакацыя правоў беларусаў, яна вельмі патрэбная тут і зараз, нават больш, чым раней. Вольга, днямі бачыў допіс, здаецца, у Павла Латушкі про тое, што, ну, неяк там з візамі, ну, дакладней, з запрашэннямі на атрыманне віз беларусам, якія знаходзяцца тут у Польшчы, сітуацыя спрасцілася. Не вельмі учытваўся, не было, на жаль, часу. Што там адбываецца? Я не ведаю, што спрасцілася. Можа, Пал Палыч паразмаўляў з нейкім палітыкам і ён паабяцаў спрасціць, але сітуацыя выглядае наступным чынам. Калі чалавек мае міжнародную абарону, ён можа запрашаць сваіх сваякоў паводле натарыяльнага запрашэння. І часцей за ўсё мы рабілі наступным чынам. Мы звярталіся непасрэдна да консула, які выклікаў асобу, якая жыве на тэрыторыі Беларусі, па тэлефоне, каб гэтыя дакументы не везці ў Беларусь, каб іх не везці у візавы цэнтр, і чалавек такім чынам мог сваіх сваякоў запрасіць. І апошнім часам консул перастаў выдаваць такія візы. І людзі звяртаюцца да мяне, мы пішам да консула, трэба там некалькі разоў да яго пісаць, і вельмі часта ён адказвае, няхай хтось там ідзе да візавай цэнтра. І мы тлумачым, што там гэта ўсё ж такі там статус уцекача ці дадатковая абарона, ёсць вялікая рызыка бяспекі, і вельмі цяжка з гэтым стала працаваць таксама. Таму не ведаю, ці спрасцілася, паводле маёй практыкі, на жаль, не. Ну так, то бок, калі на першым этапе, вот калі гэта было уведзена, было прасцей, то бок пісалі тут, рабілі ўсе, збіралі дакументы, падавалі ў адпаведныя структуры, консул там вызываў, то зараз сітуацыя пагоршылася. Так, зараз консул не хоча прымаць так дакументы, і нават адна жанчына хацела запрасіць сваю сястру, а ёй консул сказаў, што сястра не належыць да сваякоў. І я ёй кажу, пішыце ў Міністэрства замежных справаў скаргу. Яна напісала
напісала і дасылае мне, што міністэрства ввогуле не давала ніякіх рэкамендацыяў консулу, што сястра гэта там не лічыцца ў сваякоў і што сапраўды сястра можа там улічвацца ў гэтую групу. То бок гэта просто консул, ну, як заўсёды, не хочацца. Ну, я спадзяюся, што бліжэйшым часам спадар Латушка прыйдзе да нас у эфіры. У тым ліку мы і гэтае пытанне зададзім. Ну што ж, у нас шмат тэмаў насамрэч ёсць, якія можна абмеркаваць, але паколькі мы ўжо дамовіліся са спадарыняй Вольгай, што яна будзе рэгулярна наведвацца ў нас у студыю, то мы больш падрабязна там будзем размаўляць пра усе іншыя тэмы. У тым ліку там можа быць і пра працаўладкаванне больш падрабязна паговорым, і пра пенсіі, там што там мяняецца, што не мяняецца, у якой сітуацыі людзі, і пра рэгістрацыю нованароджаных беларусаў у эміграцыі, пра ўсё астатняе, што будзе актуальнае. А на сёння я буду развітвацца. Дзякую нашай магістарке права, юрыстцы у галіне легалізацыі знаходжання і працаўладкавання замежнікаў у Польшчы Вользе Дабравольскай. Дзякую вялікі, спадарыня Вольга. Да сустрэчы ўсім. Жыве Беларусь, і не прапускайце нашыя наступныя эфіры.